Працягваем выпуск. У Беларусі стартавала рэспубліканская акцыя «Бяспечны Новы год». На працягу месяца супрацоўнікі МНС будуць нагадваць дзецям і дарослым аб небяспецы, якую нясуць лёд, піратэхніка, электраабсталяванне і печы. У Гомелі «Бяспечны Новы год» распачаўся ў сярэдняй школе нумар 9. Увагу школьнікаў звярнулі на лядовую небяспеку. Пасля тэарэтычнага інструктажу з супрацоўнікамі МНС і асвода веды замацавалі на практыцы. Падчас эстафеты школьнікі працавалі паслядоўнасць дзеянняў пры аказанні дапамогі чалавеку, які праваліўся пад лёд. Удзельнікі выцягвалі пацярпелага з імправізаванай палонкі. Пасля аказвалі яму першую медыцынскую дапамогу. Перамога дасталася больш спрытным. Падобныя эстафеты пройдуць ва ўсіх установах адукацыі Гомельскай вобласці. Особое внимание должно уделяться несовершеннолетним, которые в силу своего возраста и невозможности оценить степень риска, который себя подвергают, не допускать их выхода на лед. А для этого нужно постоянно, неустанно разъяснять, может, и не один раз детям о том, что выход на лед опасен. А самое главное, не только теоретически научить ребенка, но еще практически с ними отработать основные правила. Вот как сегодня мы отрабатываем правила поведения, если ребенок провалился под лед. Что ему делать? Только через практику мы сможем научить детей правильному безопасному поведению на льду.